Сустракацца са студэнцкай моладдзю в области для старшыні аблвыканкама Анатолія Ліса добрая традыцыя. Падобныя сустрэчы ўжо адбыліся ў ВНУ Брэста і Баранавічаў, цяпер на чарзе сустрэча ў Палескім універсітэце. У гэтай ВНУ кіраўнік рэгіёна быў 2 гады таму. За гэты час тут не толькі працягвалі навуковую работу па перспектыўных напрамках дзейнасці, але і шукалі базу для яе паспяховага практычнага прымянення. Анатолій Ліса знаёміўся з распрацоўкамі ў сферы аздраўленчай фізкультуры і спорту, прамысловага рыбаводства і біятэхналогій у самым шырокім спектры прымянення ад кармоў для жывёл да лекаў. Усё гэта сёння прадмет навуковых даследаванняў выкладчыкаў і студэнтаў Палескага універсітэта. Дыялог з імі ў кіраўніка вобласці атрымаўся насычаным. Пытанні, якія задавала моладзь, тычыліся розных сфер жыцця ад пенсійнага ўзросту і сёлетніх еўрапейскіх гульняў да і кітайска-беларускага супрацоўніцтва. Дарэчы, апошняе, як адзначыў Анатолій Ліс, за апошні час вельмі пашырылася. У нас подписаны договора о сотрудничестве с провинциями, определенными Китая. По итогам прошлого года экспорт субъектов хозяйственной области КНР вырос более чем в 2 раза. Номенклатура экспорта включает в себя, как ставшие уже традиционными видами продукции, это молочная продукция, изделия из камня, лесоматериалов, да и другие продукты. Таксама ў рэгіёне рэалізуецца і шэраг інвестпраектаў з кітайскім капіталам. Адзін з буйных – зборка пасажырскіх і грузавых мікрааўтобусаў на плошчах прадпрыемства «Брэстмаш». Ужо сабрана 40 аўтамабіляў, у планах на гэты год 600. Закранулі і пытанне развіцця малых гарадоў і вёсак. У Брэсцкай вобласці рэалізуецца канцэпцыя вёскі будучага. И деревня будущего – это современный сельский населенный пункт с устойчиво функционирующим производством, прежде всего, это рабочие места, сочетающие качество городской среды в социальном обслуживании, инженерно-транспортном обеспечении и благоустройстве с ценностями сельского уклада жизни. На территории Брестской области в качестве пилотных проектов «Деревня будущего» выбраны агрогородок Остромечево в Брестском районе, агрогородок Беловежский Каменецкого района, агрогородок Парахонск Пинского района. Адно з актуальных пытанняў аб развіцці турызму. Ад студэнтаў Палескага універсітэта пытанне не выпадковае. У ВНУ ўжо 3-й год існуе кафедра гісторыка-культурнай спадчыны, якая рыхтуе спецыялістаў у сферы турызма і гасціннасці. В последнее время возрастает популярность экологического туризма. Брестская область является лидером в республике по числу природоохранных учреждений. Наряду с Беловежской пущей и Брестской крепостью привлекают туры активных видов отдыха в Пружанском, Ивацевичском, Каменецком районе. Сегодня к нам едут в первую очередь за впечатлениями. Поэтому необходимо расширить перечень событий и мероприятий, таких как военно-исторические реконструкции, фольклорные, экологические фестивали. Дарэчы, набытыя ва ўніверсітэце веды і навыкі гасціннасці і аказання якасных турыстычных паслуг пінскія студэнты змогуць прымяніць падчас правядзення другіх еўрапейскіх гульняў. Менавіта Брэшчына прыме першых удзельнікаў і гасцей самай галоўнай спартыўнай падзеі года. А ўжо ў маі Брэст першым сярод гарадоў Беларусі сустрэне эстафетнае вогнішча «Пламя міру». Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».